Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Я хочу пачаць з загадкі! Слухаем тебе, Кася. Я быццам планета, але полая ўнутры. Нагадваю шкло ці люстэрка без рамы. Калі дакрануцца, магічнасць развеецца. Толькі што была і раптам не стала. Якая паэтычная, аднак складаная загадка. Спецыяльна такую шукала. Вы, хлопчыкі, разумныя, заўсёды ўсё ведаеце. Добрый комплимент, Кася. Але мне здаецца, што патрэбна падказка. Добра. Давайте паспрабуем іншы варыянт. Без крылаў лятае, без ног бяжыць, вясёлкай зяе і ў момант знікае. Можа, гэта мыльныя бурбалкі? Правильно, Лесик! О, я ж кажу, разумнікі! Кася, а ты ведаеш, хто прыдумаў мыльныя бурбалкі? Напэўна, нейкі сур'ёзны вучоны. А імя гэтага сур'ёзнага вучонага ведаеш? На жаль, не ведаю. А гэта ўсё таму, што ніхто такія бурбалкі спецыяльна не вынаходзіў. Яны з'явіліся тады, калі людзі пачалі карыстацца мылам. Хтосьці мыў рукі, выпадкова падзьмуў і атрымаўся сапраўдны шар? А чаму не? Дакладна вядома, што ўжо ў 18 стагоддзі мастакі ў Нідерландах малявалі дзяцей, якія выдзімаюць бурбалкі праз трубачкі. А, вось як! Атрымліваецца, што мыльным бурбалкам аж на 300 гадоў! Нават і больш. Толькі раней нельга было купіць бутэлечку ў краме і адразу выдзімаць. Кожны, хто хацеў зрабіць такія бурбалкі, спецыяльна рыхтаваў сабе мыльную ваду. Але хтосьці вырашыў прадаваць бурбалкі? Прапаную даведацца пра іх больш дакладна. Мыльныя бурбалкі з'явіліся ў Еўропе у канцы 19 стагоддзя. Менавіта ў гэты час пачалі прадаваць спецыяльны раствор, а потым з'явіліся і фабрычныя наборы. Амаль такімі мы карыстаемся сёння. А якія мыльныя бурбалкі больш бываюць? Ну ж, круглыя, зразумела. Што за пытанне, Кася? Я мела на ўвазе, якога яны могуць быць памеру. Я бачыла вельмі вялікія бурбалкі. Напэўна, яны са спецыяльнага раствору ствараюцца. Так і ёсць, Кася. Каб зрабіць вялікую бурбалку памерам у некалькі метраў, патрэбны спецыяльныя прыстасаванні і вопытны майстар. А ці ёсць якія-небудзь спаборніцтвы, дзе ствараюць самыя вялікія бурбалкі? Не толькі спаборніцтвы. Ёсць такія бурбалкі, якія былі занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Ну, надзвычай вялікая, відаць, была бурбалка. Менавіта так. Толькі ўявіце, у ёй маглі змясціцца 374 чалавекі. Ну і ну, вось гэта памеры. Прыгожыя гэтыя мыльныя бурбалкі, але ж яны так лёгка лопаюцца. А мне здаецца, што ў гэтым і ёсць іх прыгажосць. Крохкая і яскравая. І крышачка магічная. А ў нас з вамі ёсць таксама магія, мультфільм называецца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем! Хлопчыкі, а вы ведаеце, што ёсць такая птушка, якая ляціць у небе, а потым бац! І завісае. Нібыта яе паставілі на паузу. Цікава, аднак я не чуў пра гэтую птушку. А я вось ведаю, каго ты маеш на ўвазе, Кася. І хто гэта? Гэта пустальга. О, правільны адказ. А якія яшчэ асаблівасці мае гэтая птушка? Давайте разам паглядзім і паслухаем. Пустальга нагадвае дробнага сокала і з'яўляецца суродзічам магутных канюкоў і нават арлоў. Але на самой справе яна зусім невялікая. Яе даўжыня каля 35 сантыметраў, размах крылаў да 70. А важыць яна усяго як некалькі плітак шакаладу, 150-250 грам. Нягледзячы на свае маленькія памеры, пустальга лятае як пілот-ас. Яна можа завісаць у паветры на доўгі час, і гэта з'яўляецца яе асаблівасцю. Такі навык ёй патрэбны, каб паляваць. Пустальга – гэта сапраўдны драпежнік. Хоць і невялікі, яна мае вельмі востры зрок,
і можа бачыць здабычу на вышыні больш за 100 метраў. Палюе птушка ў асноўным на мышэй, але можа з'есці і вялікіх насякомых, жукоў, цвыркуноў і іншых. Гнёзды гэтыя птушкі амаль што не будуюць, а часцей за ўсё выкарыстоўваюць чужыя. Напрыклад, крамчукоў, альбо якія-небудзь гатовыя скрыні і нішы. А яшчэ пустальга выдатна прыстасоўваецца да жыцця ў горадзе і можа гнездавацца нават у кветніках. Калі надыходзіць час, самка пустальгі адкладвае каля 4-6 яек і выседжвае іх каля 4 тыдняў, а самец у гэты час носіць ёй ежу. Звычайна за дзеткамі сочыць матуля, а тата ўвесь гэты час здабывае сняданкі, абеды і вячэры. Аднак ужо праз месяц птушаняты пачынаюць вучыцца лятаць. Але бацькі пустальгі вельмі клопатлівыя і часта доўга кормяць і даглядаюць сваіх дзяцей, нават і пасля вылету з гнязда. Ёсць у пустальгі і ворагі, напрыклад, крамчукі. Яны могуць напасці на гняздо, скрасці яйкі, альбо выкінуць птушаня. Пабачыць гэтых птушак можна амаль што па ўсёй тэрыторыі Беларусі. І ў лясах, і ў палях, і ў гарадах. Якія ж цікавыя крылатыя жыхары сустракаюцца ў нашай краіне. Згодныя. У Беларусі жыве шмат птушак. Навукоўцы лічаць, што сярод нашых лясоў, лугоў і гарадоў можна сустрэць каля 350 відаў розных птушак. І няўжо мы кожную можам убачыць? Амаль што так. Вядома, калі уважліва глядзець. А я ведаю, што мы зараз можам убачыць. Мультфільм? Мультфільм! Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем! Сябры, а я для вас падрыхтаваў штосьці цікавае і магічнае. З цікавым пытанняў няма, а магічнае гэта як? Сапраўды магічная? Ці гэта нейкая навуковая магія? Сапраўды, матэматычная магія, а дакладней, магія лічбаў. Гэта як у казках, дзе заўжды сустракаецца лічба 3, 3 жыхары, 3 сыны, 3 волаты ці 3 накірункі. Ці як лічба 7? Усе навокал ведаюць, што яна шчаслівая. Добрыя прыклады. Але я хачу расказаць вам пра магічную лічбу 9. Ніколі не чуў гісторыі пра гэтую лічбу. Згодная! Лічба як лічба, што ў ёй такога таямнічага? А вось зараз і даведаемся. Лічба 9 мае маленькую магічную хітрынку, але каб яе знайсці, трэба быць вельмі уважлівым. О, мы будзем зараз шукаць гэтую самую хітрынку. Будзем А што нам для гэтага патрэбна? ведаць табліцу множання. Ну вось, і дзе ж тут якая цікавасць? Пакуль нагадвае звычайнае вылічэнне. Так, як на занятках па матэматыцы ў школе. І ніякай магіі. А вы думалі, што магія гэта лёгка? Не, сябры, магію таксама трэба вывучаць, асабліва магію лічбаў. Ну, калі трэба... І ўсё-такі, Лесік, што незвычайнага ў лічбе 9? А вось самі паглядзіце. Загадайце любую лічбу. Я хачу... сваю магічную лічбу 7. А ў мяне будзе лічба 3. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы таксама загадайце любую лічбу. А што далей, Лесік? А далей памножце свае лічбы на 9. О, у мяне атрымліваецца 63. А ў мяне 3 памножыць на 9 – 27. Добра. Ну, а зараз давайте шукаць нашу лічбу 9. Нічога не разумею. Дзе яе шукаць? Яе ж тут няма. У нас ёсць лічбы 27 і 63. А вось давайте паглядзім на экран. Кася, з якіх лічбаў складаецца 63? З шасцёркі і тройкі. А калі іх скласці, што атрымаецца? Ой, атрымаецца 9. Ну, калі ў мяне 27, то 2 плюс 7 таксама атрымліваецца 9. Мы яе знайшлі. І праўда дзіўна. І так будзе з кожнай лічбай? Кожнай, якую мы не памножым на 9. Ой, Лесік, прыйдзецца пагадзіцца, што твая матэматычная магія вельмі цікавая. А тое, матэматыка мае шмат такіх сюрпрызаў.
Ніколі б не падумаў, што ў звычайных матэматычных прыкладах можна знайсці цуд. А я заўсёды казаў, вучыцца гэта вельмі цікава, пазнавальна і нават магічна. І гэта праўда. Але ў мяне ёсць таксама магія лічбаў. Толькі тут не трэба нічога памнажаць, складаць ці аднімаць. Мне гэта ўжо падабаецца. Вось вам загадка. Уважліва паглядзіце на малюнак і адкажыце на пытанне. На паркоўцы з якім нумарам стаіць машына? Вылічваць тут нічога не трэба. І шукаць лічбу 9 таксама. Не трэба, толькі уважліва глядзець. Калі не трэба ніякіх вылічэнняў, Што, Лесік, не ведаеш? не ведаю. А я здагадалася. На паркоўцы лічба 87. Правільна, Кася. Трэба было проста паглядзець на малюнак з іншага боку. І праўда, як усё проста. Сябры, а зараз я прапаную невялікі перапынак і запрашаю ўсіх на мульціпаказ. Сябры, які цікавы і прыемны ранак у нас атрымаўся. Аднак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою і цікавых адкрыццяў. Ну а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Хе-хей!